Я тебе яшчэ пукнуў фатэль. Калі рускія кажуць Беларусь, а не Беларусія, беларус такі у, і арыл бы схапіў мяне за яйкі. А ну выбачайся хутка на камеру і кажы добрыя словы. Я теперь веду, кто тебе подобается. Заткні свою дупу! Мова фест. Сёння я з бунтуючым Ягорам будзем абмяркоўваць Мовфест. Мы распавядзем, што нам спадабалася, што не спадабалася, як гэта все адбывалася і крышачку паржака. Бачыш, у мяне нагі няма. Адкусілі на Мовфесце, цапнулі за нагу. Карацей, давай пачнем з таго, што ён апынуўся меней. Плошча Мовфеста апынулася меней, чым я ў сябе ўяўляў. Мне здавалося, ён будзе паболей. Я прыйшоў раней за ўсіх, таму што я ўдзельнік. Я прайшоўся па першаму залу, такі думаю, што гэта ўсё. І там, дзе крамы павінны стаяць, і там, амаль, мабыць, там 200 квадратных метраў, і ўсё. І я такі, what? Нешта не пахожа гэта на буйны фест. Але пляцоўка, дзе выступалі гурты розныя, яна таксама была такая ж па памерах, і для гуртоў гэта шмат было. Але я глядзеў потым увечары фотаздымкі зверху і бачу, яна уся была запоўнена. Увечары я ішоў з прыбіральні, таму што прыбіральня была ў гардзеробе, у які можна было трапіць толькі прайдзя праз гэтую пляцоўку. І я ціснуўся праз гэтых людзей, іх там шмат было. Усе чакалі Вольскага. Як Рэйні казаў, ён цапнуў яго за лытку. Так, і сапраўды, вось з самага пачатку мы ж прыйшлі недзе а 12, ну як крыху пазней, ось. І ўжо а 12, там, я калі падышоў, там 10, 12, 20, ужо быў такі натоўп людзей, што вось ідзеш, і проста немагчыма, все там, тебе там шлыхаюць туды-сюды, і ты думаеш, блін. Я ўдзельнік, каго вы тут чапаеце? Вось, і у нас быў свой куточак, вось, дзе мы знялі свае відэы. Я прыйшоў туды о 10 гадзіны, мяне спытваюць, дзе вы будзеце. Там, такі постэры былі небольшыя, трэба было іх наляпіць на муры, чтобы паказаць, што мы там. І мяне спытваюць, дзе вы будзеце? А я бачыў па фотаздымкам, дзе гэты кут знаходзіцца, знайшоў яго і кажу, вось за гэтымі дзвярыма. Мы адчыняем дзверы, а там нейкі валацуга спіць. Бутэлькай. І мы дзверы адчынілі, на нас паглядзелі, такі, як у відэа. Мы зачыняем, ідём з дзяўчынай Калесю, які зарцядзівы такі. Ведаеш, там валацуга спіць. Ён падзывае таго, хто кіраваў пляцоўкай і кажа, там валацуга спіць. І той, хто кіраваў пляцоўкай, такой, пушай да 11 яшчэ паспіць. Всё, 11 ён выйшаў, мы адчынілі дзверы, праветрылі там, прыйшлось крыху. І я туды кінуў рэчы і пайшоў хадзіць, здымаць, як гатуюцца, спрабаваць рабіць таймлапсы, але, таймлапс гэта калі камеру ставіш, а потым хуткасць павялічваеш, людзі так носяцца там. Але кожны такі, ой, вітаю, ты што, здымаеш там, так? Я такой, да, таймлапс, который ты зараз абсаваў. Вось, і у нас жа быў з табой і ў астатніх свой куточак, то бок YouTube-хата. Валацужная YouTube-хата. І мы былі, карацей, вось удзельнікамі. Прымалі ўдзел, то бок, што мы там рабілі? Мы здымалі відэа, то бок, я, напрыклад, я здымаў відэа, дзе запрашаў любога жадаючага, то бок мы стаялі. А ты думаў, што ўсё будзе ідэальна? Не, канешне. Я тебе яшчэ пукнуў фатэль. Дык вось! Інтэрв'ю ён тут здымае. Працягвай. Гэта не інтэрв'ю. Окей. І кожны з нас здымаў нешта сваё. Егор здымаў пра свой улог. Я здымаў сваё відэа, де украінскае, дратуты. Я запрашаў любога жадаючага і прапановаў. То бок, у мяне быў шокер. Я задаваў людзям пытанні, то бок, па гісторыі і культуры Беларусі. Усяго у мяне было 27 пытанняў, і дзесьці я задаваў кожнаму чалавеку па 20 пытанняў, там, па-рознаму, то бок, аднаму чалавеку такія пытанні, іншаму такія, па-рознаму. І на выбар чалавек мог, напрыклад, абраць шокер, то бок, калі яму, напрыклад, не цікава проста адказваць на пытанні, я прапановаў шокер, і мы, не чаплялі, проста чалавек браў у руку шокер, і мы яго шлыхалі кожны раз, калі ён неправільна адказваў. Было прыемна пабачыць, дарэчы, вось, вядомых людзей. Вось, каго ты бачыў?
Ой, слухайте, я вам так распавядаю, што ён запрашаў людзей шлыху, калі они адказвалі так, як было насамрэч. Ён запрашаў людзей у пакой, зачыняў дзверы, распранаўся, апранаў на сябе шокеры, пачынаў сябе шлыхаць токам і запісваў, як людзі на гэта рэагуюць. Потым яны выбегалі з падранымі з галавы валасыма, і ён запрашаў наступных. Усё так і было. Так, а я здымаў свой блог, гэта была моя памылка вялікая. Па-першае, потому что я здымаў блог на зеркальную камеру. Бегаць з ёй гэта я натрэніраваў левую руку. Цяпер яна ў мяне зараз моцная. Ніхто не здагадаецца, якой руку я друкую, таму што яны дзве зараз моцныя. І гэта было цяженька. І ёсць такая рэч, што типа была вуліца і сам Мовафест, там дзе памяшканне вялікае. І на вуліцы дужа каперус як светла, а у памяшканні каперус як цёмна. І там разлічча такое, што на вуліцы дужа светла, там дужа цёмна, што ў мяне аб'ектывы просто так не расходзяцца. У мяне няма такога аб'ектыва, які і дужа светамоцны для пакоя, і можа так же добра закрыцца і добра знімаць там, дзе светла. І мне прыходзілось кожны раз пераапранаць аб'ектывы, типа адзін для адзінага, другі для другога. І самае складанае, што было, што калі я паляваў на вядомых людзёў, беларускіх вядомых людзёў, это было насамрэч паляванне, я хаваўся там недзе за фургончыкам з ежай, каб яны не ведалі, дзе я. І калі яны заходзілі ў пакой, я да них падбегаў. Здравствуйте, я вось блогер, давайте паздымаемся, як вам гэта ўсё. Але калісьці яны былі хутчэй за мяне, і паспявалі зайсці ў гэты пакой, і пакуль я з вуліцы бежаў, перапранае лінзы, яны ўжо спрабавалі дзе-то схавацца ў прыбіральні ад мяне. Ну ведаеш, калі высокі мужик бежыць з камеры, конечно, будзе страшна. І ведаеш, нешта яшчэ тут робяць такое. Крутіць! Пачакайце! Мне не настолькі было весела, але былі таксама цікавыя выпадкі. Як, напрыклад, там мужик, там некі п'яны, дачапіўся не да мяне, а прычапіўся да Зух Дімыча. Мы стаялі, прамаўлялі, вось, дарэчы, мы, акрамя сваіх здымкаў, мы вырашылі там выйсці, там, пагутарыць проста з людзьмі. Там, я думаў, там, што будзем распавядаць пра беларускамоўны YouTube і як здымаць. У выніку выйшла балтаўня, вось. Але было забаўна, таму што Зух Дімыч, ён сам па сабе, вось, умее нешта казаць, і казаць гэта цікава. Ягор нешта казаў, ты нешта казаў там, так? Ты же памятаеш, я пачаў здымаць, да мяне нехта падашоў такі, як тут здымаеш? Я такой, надо, трымай, здымай. І такі пайшоў за небелым размаўляць. І калі быў незадаволены тым, што вы кажаце, адбіраў у вас мікро. Стаяў вось так вот, дай мікро. А чым ты быў незадаволены? Я ведаю, да нас же падышла спадарня такая. Ой, а вось вы кажаце, што вы з Берасці, а якая ваша родная мова павінна быць берасцейская, а не беларуская? Я памятаю, так. І Змух такі, типа, ужо сказаў, што гэта гаворка, а просто ведаеш, калі рускія кажуць Беларусь, а не Беларусія, беларус такі у-у-у! А калі берасцейцам кажуць, што берасцейская гэта мова, а не гаворка, ён такі у-у-у! І я ведаю, што зараз Змух скажа, што гэта гаворка і будзе вельмі дрэнна, што гэтую спадарню выбухне дупа і будзе непрыемна. Я такі, ты мікро, дай, я ведаю, гэта пастка, не трапляю яе. І я стаяў вось так, дуй мікрофон, дуй. Все ж таки, вось такіх момантах я лічу, што трэба пазбегаць, і Ягор справіўся. Я паспрабаваў, але там, калі п'яны быў, я нешта такое пабачыў, што п'яны такі, Змух такі, ты мяне паважаеш, п'яны такі, шок, это моя рэпліка, і яны нешта разышліся. Гэта я бачыў нейкага дурнога, які на расейскай нешта ўсім уціраў такое, ён спачатку нешта ўсім уціраў перад нашым пакоем, там, што типа, ёсць такі малюнак у нас у кантакце, у супоўкі заўсёды яго кідаюць, калі у каментарах нехта пра рашку ўзгадвае, і там ёсць такі павук, які флаг прыплятае да павуцін, і на подпіс знізу прыплятае рашку, і ён такі прыплятае рашку паўсюль. Такі гэты павук. І я яго бачу, мне здавалася, ён альбо буйны, альбо п'яны. І потым ён дашлыхаўся да Францішка Вячорка ў пераапранальнай. Ён дзе знаходзіў аўдыторыю, там уже і працаваў. Але гэта, ведаеш, проста распрацоўшчык
бессэнсоўных словаў. Ён можа скласці слоўнік бессэнсоўных слоў, які там типа не имеем, як сказаць шмат, але нічога. Так. Ось, дарэчы, ты узгадаў Энібел, я хачу падзякаваць энібелаўцам, што яны падаравалі нам налепкі і, у прынцыпу, дзякую ім за добрую кампанію. Ой, да дзякуй, што за мной паабдымаліся. Так, Егор, гэта важна. Ось. Арыл, яшчэ б крыху, і Арыл бы схапіў мяне за яйкі. А я чакаў. Ось. Вельмі шмат было знакамітых людзей. Гэта і Франак Вечорка, гэта і Вінцук, і іх... Як ты пасмеў? Хто тебе дазволіў? А ну выбачайся хутка на камеру і кажы добрыя словы. Спачатку Вінцук, а потом Франак. Вінцук Вечорка. Так, спачатку... Окей, ладно. Вінцук Вечорка, Франак Вечорка. А ўсё астатняе смецце, калі... Ось, я бачыў, былі таксама шэры кот, быў Мікіта са «Слухай сюды» каналу. Піліп беспамылковы. Быў таксама так, Піліп беспамылковы. Хто яшчэ быў? Быў усё Еўрарадыо, галоўны рэдактар, і Дміцір Лукашук, і той, які мне падабаецца, кучаравы рыжы, я не памятаю нікого. Я цяпер не ведаю, хто табе падабаецца. Просто я памятаю яго, ён вядзе гэтую на Еўрарадыо падкаст «Сядзібы». Культурная сядзіба разам з гэтым акторам, які... Карацей, вось, і гэты актор вёў жа. Яго я не памятаю тоже, як завод. Я памятаю ад яго, што ў яго нос вялікі. Единае, што я памятаю, але я яшчэ пабачыў, што ён яшчэ і падкачаны. То есть у яго вялікі нос і падкачаны. То есть даже жарты пра яго нос не атрымаюцца, таму што можна атрымаць. Але я ведаю, што ён працуе яшчэ, гэты актор, у беларускам свабодным тэатры, а ён дужа вядомы, і ў Расіі ён тоже таксама вядомы, таму што у Расіі шмат з багатых, хто эміграваў у Лондан, а ў Лондане ён якраз і працуе, і там вядомы, дужа вядомы. І ён якраз з гэтага тэатру. Ён у Лондане, зараз беларускі свабодны тэатр. Нормально. І яны ставяць Бахарэвіча «Сабакі Еўропы», але я не ведаю, як яны гэта зробяць. «Сабакі Еўропы» — гэта вось такая кніжэнца, вось агранедная. Але я знайсці не магу. О, Бахарэвіч там быў, які «Сабака Еўропы» напісаў. Я думаў да яго дашлыхацца, але ведаеш, ён як, ну, типа, где кнігу вашу набыць, халера. Але я не злавіў яго, таму што ён быў на той жа пляцоўкі, дзе мы выступалі. Там нехта чытаў вершы свае. Мне скардзіўся, што там мае вершы, што там чытаюць, не памятаю, бруднымі ртамі, там не памятаю. Нешта не зразумеў прычыну наезду, але быў хто чытае вершы, а ззаду сядзеў Бахарэвіч, як кантры-певец такі, ведаеш, на высокам зэдлікі, на газанах, такі, амаль яму скуранога капялюша не хапала, і піў такі. І я неяк да яго не падкраўся, таму што толпа пачынае цябе насіць з кута в кут, і ты не заўсёды можаш такі, як эфект доплера. Але мне дапамагала, што мне ў камеры быў гарыла пот такі вялікі, я камеру вверх падымаўся, такі, господі, што ён падняў уверх. Ведаеш, гэта як напужаць страуса, трэба швабру падняць, каб ты страус паболей. І калі камеру падымаеш уверх, беларус паболей. Да Бахарэвіча я не дацягнуўся, таму што ён сидзеў, бухаў як каўбой, і потом знік кудысьці. Мне здаецца, ён кінуў дымавую шашку і знік. І пасля яго засталася толькі кніга яго, ведаеш. Потым былі яшчэ крамы кніжныя, я да іх таксама падхадзіў, я запытваў, і ён такі, што, Бахарэвіч, «Сабакі Еўропы», вы што, іх па 5 надрукоўваюць, усім раздаюць, і типа вы яе не атрымаеце. Што яшчэ было, каго я бачыў? Я бачыў Северынца, але ён нешта са мной не паразмаўляў, ён нехта хутка знік такі, здравствуйте, да пабачэння. Мне здаецца, у яго ёсць адзінае слова з такой складзенай з «вітаю» і «да пабачэння». «Відабачэнне», ён такі, і яно якраз такім памерам, каб можна было скончыць ціснуць руку. «Відабачэнне». І все, яго нету. Як ты сказал, від да бачэння? Да. Вітаю да пабачэння, відабачэнне. Слухай, а гэта хайпова гучыць. Відабачэнне? Відабачэнне. Як казаць, што вы не цікавы? Відабачэнне. Так, раней як рабілі? Просто у тэлефон там, тыпу, ну, я заняты, там, ну,
А тут, можна сказати, від обобщення, якби ти повітався І і розвітався. І слухай, універсально. Ось. Потім я що кого я побачив? Кого Мене побачив. Я з Францішком порозмовляв вечорка. Ён такі приємний. І мені здається, його... Короче, мабуть, ён сам такі. Мабуть, ён навучены так рабіць. Мабуть, яму цікава было, але я не звыклы да таго. Пасля северынцы я неяк не звыклы, што мяне жадаюць слухаць. І ён такі, я павітаўся з ім, такі, вітаю, я там ютуб-блогер, там маленькі, ён такі, ой, а колькі у вас падпісантаў? Я кажу, ну вось уже 300, ён такі, о, ну мы зрабілі відэа, але туды толькі такіх, у каго там болей за 500, а як часта вы робіце відэа? Такі, ну кожны тыдзень, такой, ну трэба вас прасунуць, такі, скіньце мне спасылку ў Інстаграм. Типа, я такі задаў яму яшчэ пытанне, як прасоўваць відэа, ён такі адказаў мне на гэтае пытанне, як прасоўваць відэа, і сказаў, што ён таксама робіць, але... Ну, дуже приємно, він глядить тебе у вочі, він з тобою розмовляє, він не такий, типу, що, де, коли, вітаю. Він такий, ну, приємно з ними розмовляється. Але він мені от так подобався, але коли я йшов за своєю курткою у розпранальню, там стояв ось гэты рускамоўны алкаш, який розмовляє ні об чим. І ён размаўляў з Францішкам Вячорка, я нешта яму вціраў, настолькі моцна вціраў, што дзяўчыны, якія давалі курткі, на нумаркі мянялі, яны хавались у курткі, яны выходзілі ў них так скрываючыся. Ведаеш, ёсць такая гіфка, дзе Гомер Сімпсон у кусты выходзіць, і так яны таксама уцікалі ў гэтай курткі. І там ён, да вы не разумееце, гэта ўсё не працуе. Францішак, ціха, гэта працуе вось так, глядзі, мапа. Вы не понимаете, ціха. О, ты ж не ведаеш. Карацей, наколькі я памятаю, я не памятаю імя і не памятаю, дзе працую, але я магу паспрабаваць узгадаць. Еўрараду рабіла онлайн, там сабрало шмат людзей, і рабіла сваю праграму «Ідэя X». Гэта там, дзе яны спрабуюць нацыянальную ідэю. Ніхто не ведае, што такая нацыянальная ідэя, але ўсе шукаюць. Нейкі, бля, крыж Ефрасіні Полацкай. Нідзе ўжо няма, але шукаць не скончуюць ніяк. І там яны што-то зноў абмяркоўвалі, у чым ідэя беларусаў, там, ідэя беларусаў, не ведаю, есці лайну рабіць. Карацей, і там быў нейкі эканаміст, насколькі я зразумеў, он размаўляў на расійскай мове, і насколькі я даведаўся, ён у нейкім банке працуе. І ён такі, ну, типа, ведаеш, як звычайны, ну, мне здаецца, у меня ва універы ўсе такія эканамісты былі, яны ўсе так размаўлялі, такі, ну, вось, ёсць там рыначная эканоміка, што беларусы жадаюць трапіць у рыначную эканоміку, яна ей падабаецца, ёсць исследаванне, вось Швейцарія, вось Беларусь, на таком-то ўзросце, эканоміка, там, складанасці налогі, грошы налогі. І ён там распавядае, а потым нехта з зала крычыць, типа, навошта гэта халера тут па-расейску нам вцірае. І гэты чалавек такі спачатку, ну, са сцэны, кажа, типа, ну, калі вам цікава са мной паразмаўляць, ну, па-расейску ён гэта кажа, то давайте сустрэнемся пасля гэтага, я вас буду чакаць вось там, падайдзіце ка мне абавязкова. І гэты чалавек зноў пастае, который крычаў такі, да навошта ты мне там патрэбен, гэта свята беларускай мовы, нам распавядаеш па-расейску. І потым гэтага эканаміста, ён такі, ну, пустоваты в очочках, такі наліваецца чырвоным, аж видно са сцэны такі, заткни свою дупу! Сустрэнемся после гэтага за вуглом, такі, знаеш, стрэлку яму са сцэны заб'ю, такі, заткни свою жопу! Я спачатку здымаў такі, а потым такі, ну, гэта лайно я здымаць не буду. Ну, просто, ведаеш, гэта ўжо нейкая адразу зразумела, што гэта не той чалавек, які жадае нешта данесці, ён сядзіць там, каб усе глядзелі на яго, які ён разумны. Таму што і калі нехта не упэўнены ў тым, што ён такі цудоўны і разумны, не атрымлівае асалоду ад знаходжання каля з ім, ён пачынае злавацца, потому што, ну, мне падаецца, што ён там, каб паказаць, які ён разумны, а не каб нешта данесці. Ну, той же прыклад з Франкам. Просто гісторыі сіметрычныя. Франак, які всех слухае, са ўсімі размаўляе на роўных, і гэты, які заткні сваю зяпу, там,
І я такі думаю, ну і вось гэтыя людзі вызначаюць беларускую нацыянальную ідэю, ну пайду я адсюль. Пожалуйста, если вас не затруднит, потерпите, потом вы подойдете, даже можете мне морду набить за это. Заткнитесь, сядьте, пожалуйста, на место. Понятно или нет? Сядь на место немедленно! Ну, ось бачите, така зникає спрэчка, коли чоловік хоче слухати дискусію тільки по-білоруську. Ну, там 4 чоловіки сиділи, там ось гэта была дзяўчына, якая йшла у депутаты, гэта Габрэй Марсі, што там. Габрыем. Там была вось гэтая маладая дзяўчына, быў Франак, быў нейкі сумны дзед з краю, я так і не зразумеў. Сумны дзед класна пісаць. І вось гэты ў акулярах чырвоны эканаміст. Чырвоны эканаміст. Сумны дзед, чырвоны эканаміст. Класна. Ну, гэта так. Каманда суперабароны Беларусі. Просто мсцюны. Як там мсціць па-беларускі? Помсціць. Помстырі. Помсціць. Як? Помсцілі. Помстырі. Вау! Верт да пабачэння. Не, від да пабачэння. Помсцілі, што далей? Будзем... Ты ведаеш, гэта моя справа, рабіць новыя беларускія словы. Я здесь дзеля гэтага. У тебя есть целая команда по тлумачэнні, па-першае, мемаў, а па-другое, па тлумачэнні словаў. Канапная брыгада хуткага рэагавання па тлумачэнню мемаў. А ты ведаеш таго, з таго гэта пачалось? Калі Мікіта яшчэ рабіў мемы, ён калісьці рабіў іх, ну просто трэба досвед мець больш сталага чалавека, і не ўсе разумелі, там шкаляры разумелі гэты мем, і такія патлумачце мем было, а потом мы начали писать под мемами, типа, ну, картинку с мемами, и начали в описании кидать одразу, потлумачьте одразу кто-нибудь мем. А потом начали у описания додавать голосовалку, типа, так не потлумачьте мем. А я бы хотел, ведаеш, з гэтай тэмы перайсці на тэму пагутарыць наконт плюсаў і мінусаў і распавесці, што гэта была за пляцоўка. То бок, глядзі, Маўфэст адбываўся на пляцоўцы ОК-16, што знаходзіцца на Кастрычніцкай. Сама вось пляцоўка, яна з'яўляецца мінулым фабрыкай, заводам. Вось. І што цікава, што арганізатары, вось, прыватнасці арцідзеба, яны меркавалі, што пляцоўка яна зможа умясціць усіх. В прынцыпе, вось сама пляцоўка яна класная, яна стылёвая, то бок там все яно прываблівае, яно створана быццам бы для моладзі, вось, і ну все класна. Там была праблема, што людзей было значна больш, чым можа ўмясціць гэтая самая пляцоўка. Былі моманты, дзе там хвіліну, а то і 2 хвіліны проста людзі стаялі, таму што быў натоўп, а там, дзе сам уваход, там сапраўды рэальна вось вельмі часта людзі па хвіліне стаялі. І вось гэта той самы момант, за якога наш куточак быў небачны, таму што людзі ішлі, і ім важна было проста накіраваць свой позірк проста наўпростава. І людзям было цікава проста прайсці далей, каб пабачыць вось івенты, што там адбываецца. Вядома, што нікому не было цікава, што там справа, а мы былі недзе там справа, і все, што падказвала, што мы там ёсць, проста вось паперка, што ютуб-хата. Ось, тым не менш, людзі былі, ось, людзі заходзілі, людзі віталіся, гэта было прыемна. Я хочу шчыра падзякаваць арцідзебу за тое, што яны дапамаглі нам арганізаваць пляцоўку і за тое, што яны дапамаглі нам арендаваць электрашокер. Ось, і все атрымалася вельмі класна, то бок людзі, якія да нас заходзілі, ім спадабалася. І хочу таксама падзякаваць усіх тых нашых падпісчыкаў, асабліва тым, хто да нас таксама заходзіў, каб зняцца ў нашых відэа, і, магчыма, хтосьці трапіў у влог. Хтосьці трапіў у влог Ягора, вось. А мне падабаўся момант, калі да мяне падышоў мой карацей, раніца яшчэ, мова фэст, нету натоўпу, які ідзе, просто, ён пусты, самы пачатак. Я паздымаў, як гатуюцца ўнутры, выходжу са сваім сетапам аграменным, замаўляю там ежу нейкую, кладу сетап, стаю на вуліцу, ем гэты аграменны буцерброд нейкі, і да мяне, я бачу, што ў уваходзе ідзе чалавек, ідзе ў мой бок.
Я гляджу на нього з бутербродом, який я їм. Ну, мені голодне, я його спробую хутчэй з'їсти. А ён ідзе на мяне, ау. Ну, просто когда ты ясі, на тебе ідуть, тебе одразу страшно. Жахасно. І я твій підписанник, ой, да, що з тобою робити, не помогти. Я зняв з ним відос, але ён такий, я твій підписант. І ведаеце, ён каже, я твій підписант. І як быццам я павінен у гэты момант кульбіт зрабіць. Ну, ён такі глядзіць на мяне, а я што там, што я павінен рабіць? Зняць волосы, положить их на пол и станцевать, не знаю, там, йодель спеть. И я такой, ну, малайца, ты такі першы, хто до мяне падышоў, я не ведаю, што з табой рабіць. Мы з ним знялі відэо, ён пашоў, але не падыходзьце да людзей, калі яны ядуць так хутка. Яны пужаюцца. Мы сняли с тобой то, что хотели, так? Мы с тобой сняли то, что хотели. Ты свой лог? Я не то, чтобы хотел, я не ведаю, что там будет. Лёль, ось. Але я ўзняў тое, што хацеў, Зук Дзімыч таксама зняў тое, што хацеў, я зняў, вось. Я запутаў. Так, Рэ не патусіў. Сямёнушка паваляўся ў куту нашага пакою. Так. Я запытаў яго, што з ім робяць святары ў яго царкве. Так, ось. Я пабіў токам людзей, вось, яны... Ты ж біў гэтага Ігната, как его там, Ігната? Іларыёна. Я пабіў Іларыёна, Рэйнбоу. Мне падабаецца, калі б'ёш Рэй не токам. Калі б'ёш Іларыёна, такое, типа, ты націснуў кнопку? І такім чынам Маўфэст атрымаўся. Настрой быў цудоўны, і я спадзяюся, што ў наступным годзе Маўфэст будзе яшчэ лепш.